Вы будете гуляць па вуліцы Кавенчынскай у варшаўскім раёне Прага, то зможаце заўважыць незвычайную дэталь. Звычайныя металічныя слупкі, якія абараняюць тратуар, раптам пераўтвараюцца ў яркіх казачных герояў. Адзін апрануты ў рознакаляровы шалік, другі нагадвае гнома, а трэці кавалак піцы. Спачатку здаецца, што гэта проста чыесьці жарты, але насамрэч за гэтым стаіць цікавая гісторыя. Накірунак сучаснага вулічнага мастацтва называецца джарн-бамбінг або вязанае графіці. У адрозненне ад традыцыйнага графіці тут не выкарыстоўваюць фарбу, замест яе пража, спіцы і кружок. Мастакі-аматары вязання ствараюць рознакаляровыя чахлы, якімі ўпрыгожваюць гарадскія аб'екты, як у выпадку з Кавенчынскай вулічныя слупкі. Гэты праект арганізавала супольнасць жыхароў раёна Прагі. Асаблівую папулярнасць ініцыятыва набыла падчас пандэміі, калі людзі былі вымушаны праводзіць больш часу дома. Тады многія жыхары далучаліся да сумеснага вязання. Хтосьці рабіў кветкі, хтосьці казачных персанажаў, а нехта проста вязаў яркія палоскі, якія пасля злучалі ў адзіныя кампазіцыі. Такім чынам удалося ўпрыгожыць некалькі дзясяткаў слупкоў, і кожны з іх атрымаў свой непаўторны вобраз. Галоўная мэта гэтага праекта была не толькі ў тым, каб зрабіць вуліцу больш прыгожай. Арганізатары хацелі аб'яднаць людзей, даць суседзям нагоду пазнаёміцца, зрабіць нешта разам і паказаць, што нават невялікія сумесныя справы могуць змяняць гарадскую прастору. Ёсць і яшчэ адзін важны момант. Раён Прагі доўгі час лічыўся менш папулярным сярод турыстаў, чым гістарычны цэнтр Варшавы. Аднак менавіта тут захавалася шмат старой забудовы, аўтэнтычная атмасфера і моцнае пачуццё мясцовай супольнасці. Вязаныя слупкі сталі адной з адметнасцяў раёна, якая прыцягвае ўвагу гасцей, нагадвае, што сапраўднай славутасці гэта не толькі помнікі музей, але і творчасць саміх жыхароў. Дарэчы, такія ўпрыгожванні не застаюцца назаўсёды. Экспазіцыя пастаянна змяняецца, і нават тыя, хто ўжо бываў на Кавенчынскай, могуць адкрыць для сябе нешта новае. Гэта гісторыя яшчэ раз нагадвае, што мастацтва не заўсёды павінна быць вялікім або дарагім. Часам дастаткова клубка пражы, крыху фантазіі і жадання зрабіць навакольны свет больш утульным. Менавіта так звычайныя вулічныя слупкі пераўтвараюцца ў маленькія творы мастацтва, якія выклікаюць усмешку ў мінакоў і робяць горад крыху цяплейшым, не толькі візуальна, але і па-чалавечы. Абавязкова завітайце на вуліцу Кавенчынскую. Магчыма, менавіта там вы пераканаецеся, што нават самая простая гарадская дэталь можа расказаць вялікую гісторыю пра людзей, творчасць і добрасуседства.